У Магілёве згарэла маршрутка. Рыхтуемся да падаражэння квіткоў на цягнікі. Таксама сёння мы раскажам, якія штрафы вы атрымаеце, калі набудзеце букет кветак у бабулі ў метро. А напрыканцы гісторыя пра экс-міністра, які хоча за свой дом $2 мільёны. Каб набыць такі, вам спатрэбіцца 575 гадоў. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Сёння ўначы сталічныя ратавальнікі выязджалі на вуліцу Казлова. У адным з цэхаў маргарынавага заводу адбыўся пажар. Загарэўся трансфарматар, аліва і ізаляцыя кабеляў. На месцы працавалі 16 адзінак тэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Яшчэ да прыезду пажарных будынак самастойна пакінулі 12 работнікаў заводу. Пацярпелых няма, а тэхналагічны працэс не парушаны. Для выдалення дыму ратавальнікі выкарыстоўвалі тактычную вентыляцыю. Прычыны здарэння цяпер высвятляюцца. А ў Магілёве проста пасярод дарогі ўспыхнула маршрутка. Відэа імгненна разляцелася па сацыяльных сетках. Гараджанаў напалохалі гукі, падобныя да выбухаў. На месцы здарэння працавалі супрацоўнікі МНС і міліцыя. Пажар зліквідавалі. Пацярпелых няма, а прычыны ўзгарання удакладняюцца. Далей без каментара. Никто ж не звонит, только смотрим все фотографии. Водители где? У сталіцы высвятляюць абставіны ДТЗ з удзелам двухколавага транспарту. Учора на завулку Сцябнёва адбылося сутыкненне матацыкла «Ямаха» і аўтамабіля «БМВ». Паводле ДАІ, 30-гадовы кіроўца матацыкла не захаваў бяспечнай дыстанцыі, што і сталася прычыну аварыі. Мотоциклист дастаўлены ў больніцу для абследавання. На месцы здарэння працавалі работнікі ДАІ Кастрычніцкага раёну. Нагадаем, што кіроўца абавязаны трымаць такую дыстанцыю, якая дазволіць пазбегнуць сутыкнення нават пры экстрэмальным тармажэнні транспарту, што рухаецца наперадзе. Будьце ўважлівыя і беражыце сябе. З прыходам цяпла ў Беларусі з'явіліся прадаўцы вясенніх кветак. Аднак, калі вы набудзеце такі букет, гэта можа абысціся вельмі дорага. Штрафы прадугледжаны і для тых, хто прадае, і для тых, хто купляе. Большасць першацветаў, такіх як пралескі ці пячоначніца, занесеная ў чырвоную кнігу, і іх збор катэгарычна забаронены. За незаконны збор, продаж ці нават куплю рэдкіх раслінаў прадугледжаныя сур'ёзныя пакаранні. Для фізічных асобаў штраф складае да 1350 рублёў, а для юрыдычных дасягае 22,5 тысячаў. Самыя букеты пры гэтым падлягаюць канфіскацыі. Спецыялісты заклікаюць не набываць кветкі ў пераходах і на стыхійных рынках. Калі вы хочаце пацешыць блізкіх вясеннім букетам, выбірайце толькі тых прадаўцоў, якія выгадавалі расліны легальна на ўласных участках або ў цяпліцах. Беларусь вызначылася з лімітамі на льготны імпарт электракараў. Прэм'ер-міністр Александр Турчин падпісаў пастанову, якая афіцыйна размяркоўвае квоты на 2026 год. Агулам у краіну дазволена ўвесці да 20 тысячаў электрамабіляў з выкарыстаннем падатковых прэферэнцыяў. Асноўная частка ліміту, а гэта амаль 14 тысяч машынаў, прызначаная для юрыдычных асобаў і кампаніяў. Для звычайных грамадзянаў, якія плануюць набыць электракар для асабістага карыстання, вылучаная квота ў 6200 адзінак. Паводле ўраду, такія захады скіраваныя на стымуляванне развіцця экалагічнага транспарту і абнаўлення аўтапарку краіны. Нагадаем, што льготны ўвоз дазваляе значна зэканоміць на мытных пошлінах, што робіць зялёныя аўты больш даступнымі для беларусаў. У нашай краіне выраслі максімальна дапушчальныя тарыфы на чыгуначныя перавозы. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю апублікавала пастанову, якая павышае тарыфы на паездкі і багаж. Для гарадскіх лініяў падаражэнне складзе ад 54 копеек да рубля 38, у залежнасці ад маршруту. Тарыфы для рэгіянальных лініяў таксама павялічыліся. Тарыфы на паездкі лініямі эканом-класу выраслі да 52 копеек, плюс 11 копеек за адну зону праезду і да 5,2 копейкі, гэта плюс 1,1 копейкі за 1 кіламетр праезду. Кошты на бізнес-клас выраслі больш адчувальна, ад 70 копеек до 23 рублёў. Зыходзячы з адлегласці і тыпу вагону. Гэта ўжо другое павышэнне цэнаў на чыгунку за год. Пры гэтым нядаўна Марх вынес афіцыйнае папярэджанне беларускай чыгунцы за парушэнні. Перавознік неабгрунтавана абмяжоўваў продаж білетаў да прамежкавых станцыяў і адкрываў іх рэалізацыю пазней за вызначаныя тэрміны.
У папраўчай калоніі нумар 1 Новополацку ад анкалогіі памёр былы дырэктар скідзельскага цукровага заводу Дмітрый Ягораў. Пра гэта піша флагшток са спасылкаю на сваю крыніцу аднаго з былых палітвязняў у Гомельскай вобласці. Паводле ягоных дадзеных, у Дмітрыя Ягорава было анкалагічнае захворванне, а сёння цела плануюць забраць з калоніі. Не выпусцілі нават перад смерцю, ведаючы, што ён памірае, таму што з нявыплачанымі пазовамі не вызваляюць, хоць паводле закону смяротна хворых можна выпускаць, расказала выданню «Крыніца». Дмітрая Ягорава асудзілі за атрыманне хабару па так званай цукровай справе ў 2021 годзе. Ён атрымаў 11 гадоў пазбаўлення волі. У частцы 2 артыкула 92 Крымінальнага кодексу Беларусі пазначана, што чалавека, які пакутуе на цяжкае захворванне, суд можа вызваліць ці замяніць яму пакаранне на мякчэйшае, але пры гэтым улічваюцца цяжкасць учыненага злачынства, асоба асуджанага, характар захворвання і іншыя акалічнасці. Цукровая справа – гэта гучная карупцыйная справа, якая разгарнулася ў Беларусі на пачатку 2020 года. Тады затрымалі сярод іншых усіх 4 дырэктараў цукровых заводаў – Михаіла Крыштаповіча, Віктара Міронова, Мікалая Прудніка і Дмітрая Ягорава. Следства абвінаваціла кіраўнікоў у атрыманні хабару за пастаўку прадукцыі праз падкантрольныя пасярэдніцкія фірмы па заніжаных цэнах. Беларусь рыхтуецца адзначаць 9 траўня. Асноўныя ўрачыстасці пройдуць у сталіцы ля палацу спорту, дзе з раніцы разгорнецца кірмаш, а таксама ў Лошыцкім парку, дзе гасцей чакае гістарычны квест. Праграма прэзентуе кожны раён сталіцы ды іншыя гарады. Ботанічны сад і комплекс «Лінія Сталіна» рыхтуюць сямейныя фестывалі з выставамі тэхнікі і рэканструкцыямі. На кургане славы ўвечары пакажуць відэаінсталяцыю з піратэхнічнымі эфектамі. Фінальным акордам дня станецца салют у Менску о 23 гадзіне. Яго запусцяць 6 пляцовак, у тым ліку каля нацыянальнай бібліятэкі, у парках імя Паўлава і Уга Чавеса, а таксама ў Драздах. Былы міністр энергетыкі Владзімір Патупчык выставіў на продаж элітную нерухомасць каля Менск-арэны. За дом плошчу 280 квадратаў і гасцявы флігель з саунай экс-чыноўнік просіць $2 мільёны. Пра гэта паведамляе выданне «Наша Ніва». Участак у водаахоўнай зоне Патупчык атрымаў яшчэ ў 2012 годзе. Паводле чыноўніка, дом ён будаваў без льготных крэдытаў. Інтэр'ер выкананы ў стылі сярэдзіны нулявых, з прасторнымі гардэробнымі і кабінетам. Аднак сёння статус жытла трохі пацямнеў. Адразу за плотам вырас 26-павярховы жылы комплекс, жыхары якога могуць назіраць за былым міністрам даслоўна зверху. Нагадаем, Патупчык страціў пасаду ў 2018 годзе пасля абвінавачванняў у карупцыі і спрыянні незаконнаму сямейнаму бізнесу. А ці можаце вы набыць сабе такі дом? Разбярэмся. Сярэдні беларус, які атрымлівае на рукі прыблізна 1900 рублёў і жыве на адной Грэцыі, ды адкладае роўна палову заробку, зможа назбіраць адпаведную суму за 575 гадоў. Гістарычная перспектыва. Каб справіць наваселле сёння, пачынаць збіраць трэба было ў 1451 годзе. Гэта яшчэ да нараджэння Францыска Скарыны. Пакуль ВКЛ ваявала з Тэўтонскім ордэнам, а Калумб нават не марыў пра Амерыку. Наш беларус павінен быў бы ўжо класці свае першыя капейкі ў скарбонку. Калі вы топавы айцішнік і здольны адкладаць па $1000 кожны месяц, а гэта сума, пра якую большасць краіны можа толькі марыць, вам усё роўна спатрэбіцца 166 гадоў. Прыйдзецца вынайсці эліксір неўміручасці. І на гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.